Электронный вучэбны модуль па тэме дзеяслоў, дзеепрыметнік, дзеепрыслоўе быў распрацаваны для другой і трэцяй ступеняў агульнай сярэдняй адукацыі па вучэбным прадмеце беларуская мова як дапаможнік для 10 класа устаноў агульнай сярэдняй адукацыі з беларускай і рускімі мовамі навучання. На сучасным этапе у многіх установах адукацыі Рэспублікі Беларусь з'явіўся новы эфектыўны сродак навучання інтэрактыўная дошка. Інтэрактыўнае навучанне – гэта спецыяльная форма арганізацыі пазнавальнай дзейнасці, якая робіць працэс навучання прадуктыўным. Для вучняў стварае камфортныя умовы. Задача настаўніка – выкарыстаць усе спосабы навуковага пазнання, параўнання і супастаўлення, аналіз і сінтэз, абагульненне і канкрэтызацыю. Увесь час пры гэтым падтрымліваць цікавасць вучняў да адкрыццяў, памятаць, што неабходныя ўмовы для развіцця даследчай пазіцыі вобразнага творчага мыслення з'яўляецца сістэматычнае ускладненне навучальнай задачы ва ўмовах абмежавання дзяцей у часе. Усё большую папулярнасць на маіх уроках знаходзіць прымяненне праграмнага забеспячэння смарт-ноутбук. Разгледзім выкарыстанне інтэрактыўнай дошкі ў працэсе выкладання беларускай мовы ў старшых класах пры вывучэнні тэмы дзеяслоў, дзеепрыметнік, дзеепрыслоўе. Для праверкі домашняга задання варта скарыстаць заданне лічбавы ланцужок па тэме дзеяслоў. Гэта заданне можна выкарыстаць на этапе адпрацоўкі і замацавання ведаў. Вучні фармулююць адказ на тое ці іншае пытанне. Сцвярджэнне настаўніка. Калі вы лічыце сцвярджэнне настаўніцы правільным, то стаўце ў шытку адзінку. Калі не, то стаўце 0. Гатовы траціроўшчык па заданнях дазваляе разгрупаваць дзеясловы першага спражэння ад другога. Пры тлумачэнні новага матэрыялу выкарыстоўваю мультымедыйныя прэзентацыі ў праграме PowerPoint. Яны дазваляюць стварыць вобраз аб'ёмна. Павялічвае гэта нагляднасць, займальнасць. Апошнім часам прэзентацыі PowerPoint замяняю слайдамі праграмнага забеспячэння смарт-ноутбук, таму што ў апошняй можна дабаўляць запісы для загадзя падрыхтаванай інфармацыі для зручнага мультымедыйнага суправаджэння. Складзеныя прэзентацыі ў выглядзе табліц сістэматызуюць і абагульняюць тэарэтычны матэрыял па школьным курсе беларускай мовы. Пры гэтым гэты матэрыял я магу з урока дыстанцыйна адправіць сваім вучням. На этапе самастойнай работы прымяняю гатовыя схемы, алгарытмы, табліцы, апорныя канспекты. На экран выводзіцца табліца з назвай тэмы, а вучні павінны дапрацаваць яе. Пры трэніроўцы і замацаванні ведаў эфектыўным з'яўляецца дэманстрацыя нагляднага матэрыялу, размяшчэнне апор для маналагічнага і дыялагічнага выказвання. Праграмнае забеспячэнне для групавога навучання забяспечвае вялікую колькасць інструментаў, якія дапамагаюць ісці разам з вучнем і эфектыўна кіраваць цэлым класам. Дадатковыя заданні для вучняў, якія выканалі работу раней, заданні для выканання ў вольны час дома, імправізаваныя тлумачэнні або доказы, расшыраны матэрыял для заняткаў, незапланаваны агляд папярэдняга матэрыялу. Пры кантрольна-ацэначнай дзейнасці выкарыстоўваю створаныя аўтарскія тэсты, што дазваляе разнастаіць форму праверкі і ацэнкі ведаў, уменняў і навыкаў. Складаным застаецца яшчэ знайсці памылкі, патлумачыць іх, вызначыць у словах марфемы, адрозніваць спосабы ўтварэння слоў, ведаць словаўтваральныя і граматычныя нормы. Падбор матэрыялу залежыць ад таго, якую тэму трэба паўтарыць або сістэматызаваць. Такім чынам, выкарыстанне інтэрактыўных метадаў навучання дазволіла мне павысіць матывацыю і пазнавальную актыўнасць вучняў. Падобныя прыёмы аказалі матывуючы ўплыў і на мяне, таму што дазваляюць захаваць працаздольнасць і добры настрой. Канешне, складанай задачай для мяне становіцца неабходна знаходзіцца ў баку, быць толькі назіральнікам, а не ментарам. Інтэрактыўнае навучанне, несумненна, цікавы, творчы накірунак нашай педагогікі. Інтэрактыўныя формы і прыёмы можна прымяняць на ўсіх этапах урока. Многія з іх універсальныя, добра падыходзяць для многіх тэм і прадметаў, мяняецца толькі змест.